Добрага ранку. Усім салют! Рады вітаць вас у нашым добраранку. Касю, ты чаго, домашнее задание не зрабіла? Яшчэ чаго? Зрабіла яшчэ учора. Тады чым ты занятая? Не бачыце? Збіраюся падпісаць віншавальную паштоўку. О, здорово! А каго і з чым ты збіраешся павіншаваць? Добра знаёмага і любімага ўсім мішку. Топу з калыханкі. А ў топы што, сёння дзень нараджэння? Тады з чым ты збіраешся яго віншаваць? Ага, разумнік. Я ведаю святы, а ты не. Я табе 100 разоў казаў, што ўсё ведаць немагчыма. Не трэба кпіць. Кася, ты лепш падкажы, а мы далучымся да віншаванняў. Што б вы без мяне рабілі, а? Сёння можна павіншаваць не толькі топу, але і ўсіх яго сваякоў. Хочаш сказаць, Кася, што 13 снежня дзень мядзведзя? Правильно! Здорава, мішкі, віншуем вас. Толькі, думаю, віншаванне топа перадасць сваякам ужо вясной. Правильно, Лесік, бо зараз усе косалапыя утульна уладкаваліся ў бярлогах на зімовую спячку. А ці ведаеце вы, што азначае слова мядзведь? Той, хто есть мёд? Правильно, Даша. Гэта лёгкае пытанне. А вось ці ведаеце вы, што ў даўніну людзі лічылі мядзведзяў сваякамі? Я не ведаю. А так яно і было. Магчыма, з-за таго, што жывёла, як і людзі, можа хадзіць на задніх лапах. Па павер'ях і характар гаспадара лесу вельмі падобны з чалавечым. Мядзведь можа быць добрым, а можа і раззлавацца. А яшчэ ў казках мішкі даволі часта прыходзяць на дапамогу слабаму. Раней людзі увогуле верылі, што мядзведь здольны абараніць людзей ад розных бед. А зараз мішкі часта становяцца сімваламі мерапрыемстваў і спартыўных спаборніцтваў. О, я ведаю. Вельмі сімпатычны мішка стаў сімвалам Алімпіяды 1980 года ў Маскве. Мішкі, безумоўна, заслугоўваюць віншаванняў. Давайте разам падпішам віншавальную паштоўку для топы. Давайте, а дзеткі пакуль мульцік паглядзяць. Так, сябры мае, падрыхтуйцеся здзіўляцца. О, і што дзіўнае ты хочаш нам паказаць, разумнік? Я жадаю вас з кімсьці пазнаёміць. Вось, глядзіце. Гэта хто, голуб? Сапраўды? Птушка выглядае як голуб. Правильно, на першы погляд гэта добра знаёмы ўсім голуб. Але чаму ён такога колеру? Я зразумела. Ты, Лесік, вучыся апрацоўваць фотаздымкі. Але пакуль што ў цябе не вельмі атрымліваецца, разумнік. Ты выпадкова пафарбаваў голуба ў зялёны колер. А вось ты і памыляешся, Кася. Я з гэтымі фотаздымкамі нічога не рабіў. Хочаш сказаць, што недзе на самой справе існуюць зялёныя голубы? Ніколі пра такіх не чула. Многія не чулі. А птушкі, поўная назва якіх зялёныя японскія голубы, між іншым, вельмі цікавыя. Вядома, цікавыя. Адзін колер чаго варты? Па-першае, гэтыя голубы сапраўды часцей за ўсё зялёнага колеру. Месцамі ён пераходзіць у жоўты і аранжавы. Ну, здзівіў, разумнік. Выглядаюць птушкі як голубы, а колерам хутчэй нагадваюць папугаяў. Цікава, а чаму мы гэтых голубоў не бачылі на вуліцах? Сапраўды, я люблю карміць птушак, а такія мне ніколі не сустракаліся. Усё проста, дзяўчынкі. У нас зялёныя голубы не жывуць. Шкода. А дзе іх можна сустрэць? У асноўным на японскіх астравах і на ўзбярэжжы Кітая. Вось пашанцавала дзеткам з тых мясцін. Яны могуць рабіць прыгожыя фотаздымкі зялёных голубоў і карміць такіх незвычайных птушак. А вось гэта задача даволі складаная. Чаму зялёныя голубы не прылятаюць на вуліцы гарадоў, як нашы звычайныя? Не, Даша, жывуць гэтыя птушкі далей ад людзей. Яны ганарлівыя і ніколі не будуць выпрошваць у людзей ежу. А гнёзды яны уладкоўваюць амаль у 20 метрах над зямлёй. Гэта высока? Прыблізна на вышыні 7-га паверху.
Ну, нечакана для голубоў. Сапраўды, так высока селяцца хутчэй папугаі. Дзіўныя птушкі. Колер, як у папугаю, жывуць высока на дрэвах, як папугаі. І яшчэ адзін факт, які яднае зялёных голубоў з папугаямі. Сваю ежу яны зрываюць з дрэў, седзячы на галінках. А знаёмых нам голубоў можна часта сустрэць на зямлі. Так, а іх зялёныя суродзічы ходзяць па зямлі мала і неахвотна. А чым любяць ласавацца экзатычныя птушкі? У іх і харчаванне, напэўна, незвычайнае. Сапраўды, зялёным голубам падабаюцца разнастайныя бутоны, кветкі і плады. Яшчэ яны любяць вішню і чаромху, а таксама сакавітыя фрукты. Сапраўдныя ласуны. Цікава было б пазнаёміцца з імі бліжэй. А вось гэта даволі няпростая задача. Зялёны голуб выдатны канспіратар. А што гэта значыць? Ён зліваецца з зялёным лісцем і бязгучна сядзіць на галінках, таму яго амаль немагчыма заўважыць. Вось гэта маскіроўка. А размаўляць, як папугаі, гэтыя птушкі умеюць? Калі вакол нікога няма, зялёныя голубы сапраўды размаўляюць паміж сабой, але гукаў вымаўляюць зусім няшмат. О-а-о-у, а падчас трывогі рыў-рыў-рыў-рыў. Вось і ўсё, што можна пачуць ад зялёных голубоў. Дзякуй табе, Лесік, за цікавы урок. Нічога не скажаш. Пазнавальны урок біялогіі ў цябе атрымаўся, разумнік. Але пасля уроку заўсёды бывае што? Перапынак? Правільна! Добра, давайце зробім перапынак на цікавы ранішні мультфільм. Сябры, скажыце, ці любіце вы хадзіць у дзіцячыя садкі? А чаму ты пытаешся, Лесік? Бо я знайшоў такі садок, які б спадабаўся ўсім дзеткам без выключэння. А дзе ён знаходзіцца? У Кітаі. Ой, я хачу паглядзець на незвычайны дзіцячы садок. Тады ляцім. Ой, якая прыгажосць! Быццам казачны домік. А на самой справе гэта дзіцячы садок. Мне гэты садок нагадвае святочны торт. Магчыма, таму што яго упрыгожваюць больш за 400 фрагментаў каляровага шкла. Столькі шкла ў дзіцячым садку? А гэта небяспечна? Безумоўна, шкло спецыяльнае. Яго амаль немагчыма разбіць. А знутры, мне здаецца, садок нагадвае калейдаскоп. Малайчына, Даша. Садок так і называецца – дзіцячы калейдаскоп. Будынак адрозніваюць самыя яркія фарбы. Яны паўсюль, і звонку, і знутры. Як прыгожа ў гэтым садку! Можна хадзіць і любавацца. А можна натхняцца. Удзень, калі дзеткі займаюцца, сонечнае святло трапляе ў класы праз рознакаляровае шкло. Атрымліваюцца яркія цені, якія дапамагаюць малым фантазіраваць. Цені, напэўна, кожную хвіліну змяняюцца. Відавочна. І дзеткі быццам знаходзяцца ўнутры гіганцкага калейдаскопа. Напэўна, у гэтым садку добра малюецца. Думаю, карціны атрымліваюцца вельмі прыгожымі і яркімі. Так, мне таксама захацелася чагосьці яркага. Хочаш памаляваць? Памалюю пазней. А зараз прапаную паглядзець яркі і рознакаляровы мультфільм. А зараз час развітвацца. Правядзіце сённяшні дзень цікава. Карысна. А самае галоўнае – весела. І да хуткай сустрэчы зранку У нашым добраранку! А зараз глядзім яшчэ адзін мультфільм. Ну, Кася. Ну, Лесік! Добра, глядзім і па справах бяжым. Ага.